Дзеці атрымалі ў падарунак унікальныя інтэрактыўныя размалёўкі. Яны дапамогуць не толькі навучыцца маляваць, але і з цікавасцю вывучаць сваю краіну. На старонках адноўленага выдання дзяржаўныя сімвалы, а таксама славутасці рэгіёна. QR-код вядзе на тэлевізійны выпуск інструкцыю. Учиться любить Родину, это, конечно же, и все идет из семьи. Но и в учебных заведениях очень много уделяется этому внимания. Но если школьник, дошкольник получит такое красочное издание, ведь все запоминается то, что прошло через эмоции. Если мы подарим сегодня в первую очередь детям эмоции, чтобы они совместно с родителями, тем более на каждой страничке есть QR-код, куда можно перейти на видеоурок, посмотреть, как это происходит, все это расскажут. Буду рисовать флаг нашей Беларуси. Какими цветами? Красным, зеленым и белым. Проект стартаваў у мінулым годзе да Дня ведаў і ахапіў 16 тысяч першакласнікаў. Да Дня незалежнасці размалёўкі атрымаюць і выхаванцы раённых дашкольных устаноў. У будучым выданне дапоўняць новымі гістарычнымі і архітэктурнымі аб'ектамі і распаўсюдзяць у іншых рэгіёнах краіны.